Пра якую катастрофу кажа Лукашенко, які новы указ чакае беларусаў, а таксама якія дзеянні беларускіх сілавікоў справакавалі гучны міжнародны скандал. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зноў сабраў сваіх чыноўнікаў, каб пагаварыць пра крыптавалюту і трохі іх папалохаць. Прычым свой узровень валодання тэмай Лукашенко паказаў ад самага пачатку. Тема сегодняшнего разговора не то криптовалюта, не то криптобиржа, не то криптобанк. Может быть все в целом или нет? Дмитрий Николаевич. Все в целом, да? Цифровые активы. Если вы готовы не просто обсуждать, а принимать решение в противном случае, зачем сюда пришли, в таком плане, спасибо. Я тем более готов. Нават чытаючы з паперкі сваю прамову, ён дзівіўся таму, што там написано. Криптовалюта создается и оборачивается на стыке двух сложных сфер – финансов и новейших технологий. Как будто финансы – это не новейшие технологии и вообще не имеют финансов никакого отношения. Какой тут стык вы увидели? Цікавасць Лукашэнкі да крыпты тлумачыцца вельмі проста. Галоўнае яго пытанне, ці паймее дзяржава з крыптавалютных аперацый беларусаў нейкі прыбытак. У нас в парке высоких технологий в конце 2024 года было 14 таких компаний. Сейчас 18. В прошлом году они обслужили почти 260 тысяч клиентов по всему миру, а в этом уже более 300 тысяч. Ну что ж, молодцы. Что от этого поимели? Запишите, доложите. Таму прагучаў вельмі канкрэтны загад, каб чыноўнікі і сілавікі выпрацавалі новыя правілы рэгулявання крыптавалюты ў Беларусі і каб грошы не выводзіліся за мяжу, а вярталіся, ці найлепш увогуле заставаліся ўнутры краіны. Прычым Лукашенко паабяцаў чыноўнікам, што калі яны не справяцца, то будзе катастрофа. Маўляў, прыкладаў халтурнай працы ўжо хапала, таму цяпер альбо будзе вынік, альбо будуць непрыемныя наступствы. В 2023 году мною дан ряд, в 2023 году ряд поручений по обеспечению комплексного регулирования в сфере цифровых знаков, криптовалют. Однако, Роман Александрович, до сих пор согласованных документов на столе нет. Вы были премьером, сейчас председатель. Поэтому я к вам и обращаюсь. Если это не исполнительность, то господин Крутой сегодня доложит, кто в этом виноват. Предупреждаю на будущее. Любое неисполнение закончится катастрофой для кого-то. Особенно после моих переговоров в Китае. Когда я договариваюсь конкретно, у людей горят глаза и у тех, и у других, а на выходе результат через 5 лет. Это хорошо. А то и вообще нет. Некаторыя адразу сёння атрымалі вывалачку ад Лукашэнкі. Ну а вообще я не знаю. Тут вот мне дальше... Комитет госконтроля, я так понимаю, правительство докладывает, что там, извините меня, бардак полный. Ну, а у меня-то возникает вопрос. А правительство и комитет госконтроля до этого случая, когда обнаружили это плохое состояние, они когда-нибудь контролировали, вмешивались, видели, что там происходит? Не видели, пока президент не заставил туда сходить. Затым пачаліся крыкі і патрабаванне расправы, бо аказалася, што 1600 беларусаў сталі ахвярамі крыптамахляроў з Казахстана. Аферысты зарэгістравалі фірму ў Беларусі, заманілі туды кліентаў, а пасля вывелі ўсе грошы за мяжу. Было 16 выпусков этих токенов, по 4 они, ну, как бы, этот доход вернули в страну, а остальные просто, наверное, вывезли в Казахстан, и все. И 1600 человек пострадало, которые хотели на этом рискованном, безусловно, рискованном рынке заработать дополнительно. Потому что в банке... Понятно, кто ответил? Ну, казахи эти, сейчас против них возбуждено уголовное дело по статье мошенничества, но идет следствие. Нет, у нас кто за это ответил? І гэта проста высадзіла Лукашэнку на коня. Дайшло нават до таких формулёвак. Мы создали в парке высоких технологий что? Биржу? Криптобиржу. Есть там ответственный руководитель этого? Есть. Где он? На свободе. Ну, я грубо говорю. Может не ложить, не содержать в тюрьму, может повесить надо. Может застрелить. Публично об этом говорю. Вообще... Где вы были до сих пор? Почему вы с них не спросили?
Почему генеральный прокурор и спецслужбы наши или Министерство внутренних дел должны кого-то искать, тратить деньги? У нас что, нечем этим заниматься? Затым пачаўся раззлаваны поток свядомасці ў выкананні Лукашэнкі. К настоящему времени мы затормозили 6200 транзакций и возбуждено 160 уголовных дел, связанных с движением. Зачем нам такая криптобиржа и люди, которые вокруг этой криптобиржи сидят? И меня убеждают в том, что надо делать следующий шаг, независимо от Турчина и Головченко. Они там не нужны, они вредители, а ты вообще враг народа, представитель СМЕРШ. Как мне это понимать? Я что, должен создать какой-то офшор, или он уже там создан, и сегодня и вообще вывести из-под законов? Ну, это я пока задаю вопросы, на которые часть присутствующих должны ответить. Усё скончылася фактычна анонсам новых пасадак і выбівання даўгоў. Раней за свой выхад з СІЗА Лукашэнку плацілі бізнесмены, цяпер жа будуць і крыптавалютчыкі. Вообще невозвращенных долгов к настоящему времени 14 миллионов долларов. Ну хорошо. Всю эту криптобиржу, знаешь, что с ней делать, пока не вернут деньги. У нас же практика такая есть. Так точно. Ну так а что ты ждешь? Я этим сейчас занимаюсь. Сразу вас предупреждаю, так дело не пойдет. Это касается не только этой биржи и банков. Але ж пасля нарады стала вядома зусім не пра пасадкі і арышты, бо чыноўнікі паведамілі, што хутка ў Беларусі з'явяцца крыптабанкі. Праект адпаведнага ўказа Лукашенка адразу ж падтрымаў і чакае падрабязнасцяў ад чыноўнікаў цягам месяца. Дзіўны арышт манаха, версія КДБ і міжнародны скандал. Беларускае тэлебачанне паказала сюжэт пра затрыманне, па іх словах, польскага шпіёна. Мужчыну схапіла контрразведка Камітэта дзяржаўнай бяспекі ў Лепелі. Пры сабе затрыманы меў дакумент пад назвай «Распараджэнне аб арганізацыі падрыхтоўкі і ўдзеле ў вучэннях Захад-2025». Як сцвярджаецца, на раздрукоўцы ў 8 старонак нават стаяў грыф «Сакрэтна». Гэты дакумент паляку нібыта перадалі за некалькі хвілін да затрымання. Сярод асабістых рэчаў мужчыны былі таксама грошы розных краін, у тым ліку чамусьці балгарскія левы і сім-карта МТС, якую, як сцвярджаецца, ён сам не набываў, а атрымаў ад кагосьці. Акрамя таго, паляк меў пры сабе каталіцкі ружанец і паштоўкі-абразкі. У сюжэце паведамілі, што разам з палякам былі затрыманыя і грамадзяне Беларусі, якіх, аднак, не паказалі. Тыя грамадзяне нібыта дапамагалі яму за грошы, а адзін раз у якасці падарунка атрымалі дадаткова каву і шакаладкі. Па словах прапагандыстаў, цікавілі паляка звесткі пра закрытыя вайсковыя аб'екты, камандны склад і супрацоўнікаў вайсковай контрразведкі Рэспублікі Беларусь. Падрабязнасцяў пра асобу гэтага шпіёна ПБТ не паведамілі, але мы высветлілі, што гэта 27-гадовы манах, брат кармеліт з Кракава Гжэгаш Гавел. На гэтую гісторыю ўжо адрэагавала Польшча. Прэм'ер Дональд Туск паведаміў, што затрыманы ў Беларусі манах не быў шпіёнам, а ездзіў наведаваць свайго знаёмага святара. Усе абвінавачванні Туск назваў абсурдам і правакацыяй КДБ, а таксама паабяцаў Мінску жорсткі адказ. Цытата. «Мы прымаем дыпламатычныя крокі, але, як вы ведаеце, Лукашенко для гэтага не найлепшы партнёр. Не варта чакаць з таго боку добрай волі. Мы рыхтуем, скажу шчыра, адпаведныя меры, калі гэтая сітуацыя не зменіцца і ў вельмі кароткія тэрміны». Канец цытаты. Туск таксама дадаў, што пасля вяртання міністра замежных спраў Польшчы Радаслава Сікорскага са Злучаных Штатаў урад падрыхтуе план дзеянняў у адносінах да Беларусі на бліжэйшыя тыдні. Так што напружанне расце, і без таго вельмі складаныя адносіны Польшчы з Лукашэнкам хутка стануць яшчэ больш праблемнымі. Ультыматум для Лукашэнкі. Брытанская газета Financial Times апублікавала матэрыял пад назвай «Ці зможа Беларусь выйсці з ценю Расіі», у якім аналізуюцца спробы афіцыйнага Мінска наладзіць адносіны з Захадам. У тэксце адзначаецца, што Беларусі ўсё цяжэй даваць рады росту інфляцыі і недахопу працоўнай сілы. У гэтых умовах Лукашенка спрабуе паказаць, што ён не пешка ў руках Пуціна і першым крокам ужо выпусціў шэраг палітвязняў. Па словах аднаго з заходніх дыпламатаў, такім чынам у Мінску
спрабуюць дабіцца паслаблення санкцый, уключна з аднаўленнем рэйсаў авіякампаніі «Белавіа». Але ж нібыта лукашэнкаўцам быў пастаўлены ультыматум. Вызваленне палітвязняў – гэта плата за доступ да любых перамоў. Адзін з еўрапейскіх аналітыкаў адзначае, што адміністрацыі Лукашэнкі ўжо неаднаразова запрашалі яго ў Мінск. Гэта, на яго думку, сведчыць пра імкненне Лукашэнкі ўзаемадзейнічаць з Захадам. Пакуль сітуацыя падобна знаходзіцца на паўзе. Лукашенко злетаў у Кітай, дзе зноў сустрэўся Сі Цзіньпінам і Пуціным. Груба кажучы, ён ізноў усеўся на два крэслы і спрабуе выгандляваць максімальна выгадныя для сябе ўмовы. У Беларусі арыштавалі і адправілі ў калонію жонку брытанскага дыпламата. 52-гадовую Юлію Феннер затрымалі яшчэ вясной мінулага года проста на мяжы пры спробе ўехаць у Беларусь. Жанчыну абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці і ўдзеле ў пратэстах. Яе змясцілі пад варту, а цяпер судзілі і далі ёй 7 гадоў калоніі. Вядома, што Юлія Феннер беларуска, якая ў пачатку 2000-х працавала ў пасольстве Вялікабрытаніі ў Мінску. Пазней яна пабралася шлюбам з Марціном Феннерам, намеснікам кіраўніка місіі. Пасля сям'я жыла ў Туркменістане і расійскім Екатеринбургу. Сама Юлія мае два грамадзянствы – Беларусі і Великабрытаніі. Праваабаронцы прызналі яе палітзняволенай. Абасраныя каровы – чарговая серыя. У тыктоку завірусілася чарговае відэа з няшчаснымі жывёламі, якіх утрымліваюць у брудзе. Сцвярджаецца, што гэта кадры з Чавускага раёна. У каментарыях людзі абураюцца і заклікаюць звярнуцца да Лукашэнкі. Маўляў, ён дакладна навядзе парадак. Адметна, што мемная фраза пра абасраных кароў прагучала з вуснаў Лукашэнкі яшчэ ў 2019-м. Тады ён нават прыгразіў чыноўнікам арыштамі, але ж гэта былі толькі словы. На справе жа ў адстаўку адправілі міністра сельскай гаспадаркі Леаніда Зайца і адказнага за аграсектар віцэ-прэм'ера Міхаіла Русага. Але ж на іх кар'ерах абасраныя каровы крыж так і не паставілі. Сёння Заяц віцэ-прэм'ер, а Русы сенатар, член Савета Рэспублікі Нацыянальнага Сходу. Ды і ў цэлым з тых часоў не тое, каб нешта радыкальна змянілася. Падобныя ролікі з'яўляюцца рэгулярна, а падзеж жывёлы ў Беларусі сёння ўвогуле ставіць сумныя рэкорды. Нават сам Лукашенко казаў, што праблема дасягнула гістарычнага максімума, і праз такія відэа становіцца зразумела, чаму. Лукашенко раззлаваў пенсіянераў. 1 верасня ў Беларусі адбылася прыемная, здавалася, падзея. Выраслі пенсіі па ўзросце, за выслугу гадоў, па інваліднасці і з нагоды страты карміцеля. І па звестках Мінпрацы цяпер сярэдні памер пенсіі па ўзросце складае каля 980 рублёў. Але ж рэчаіснасць трохі адрозніваецца ад прыгожых лічбаў, бо, як заўважыў партал «Зеркала», цяпер немаладыя беларусы масава абураюцца ў садсетках, што цэны на прадукты і камуналку растуць хутчэй, чым пенсіі, і што тая 5% надбаўка – гэта смех і адзін паход у краму. Дырэктарка эталоннага калгаса 12 гадоў хавала падзеж і збівала падначаленых. Аднаго яна нават спрабавала накарміць сіласам. Таццяна Бялян з Добруша была чалавекам года ў Гомельскай вобласці. Яна раздавала інтэрв'ю прапагандыстам, хвалілася поспехамі і казала, што бярэ прыклад з Лукашэнкі. А цяпер яна апынулася на лаве падсудных, прычым другі раз запар. У маі жанчыну ўжо асудзілі на 4 гады калоніі за утойванне падзяжу. Як аказалася, калгас быў зусім неўзорным. Дырэктарка 12 гадоў рабіла фальшывыя справаздачы і махлявала з лічбамі. Так яна схавала падзеж 380 галоў жывёлы, за што атрымала 4 гады калоніі. Але ж дырэктарка займалася не толькі падробкамі. Яна яшчэ тэрарызавала падначаленых. На першым судзе стала вядома, што яна збіла сваю галоўную бухгалтарку і не давала ёй звольніцца. Пазней знайшлі яшчэ 3 пацярпелых. Трактарыст і ветэрынар расказалі, што начальніца таксама іх збівала. А вось брыгадзірку малочна-таварнай фермы дырэктарка хапала і спрабавала засунуць ёй у рот сілас, а ў другім выпадку нанесла падначаленай не менш за 1 удар па галаве. Прычым пра агрэсіўны характар Бялян добра ведалі ўсе, а паміж сабою падначаленыя называлі яе барыняй. Вядома, што віну кіраўніца не прызнала, але ж суд вынес абвінаваўчы прысуд, які менавіта не агучылі, але вядома, што на другі суд над Бялян для прафілактыкі звезлі кіраўнікоў мясцовых калгасаў.
Улады Беларусі працягваюць рыхтавацца да прыезду працоўных мігрантаў, і цяпер урад апублікаваў новую пастанову. Згодна з ёй шэраг замежных работнікаў будзе абавязкова здаваць экзамен на веданне беларускай ці рускай мовы. Гэта будзе патрабаваннем для наступных прафесій: кіроўца, афіцыант, цырульнік, прадавец, адміністратар і медык, прычым як урач, так і медбрат, санітар ці фельчар. Для такіх моўных тэстаў у некаторых навучальных установах адкрыюць так званыя пункты ацэнкі ведаў, а на самім экзамене абавяжуць прысутнічаць педагагічнага работніка і міліцыянта з падраздзялення грамадзянства і міграцыі альбо чыноўніка з мясцовага камітэта працы, занятасці і сацыяльнай абароны. Каб здаць такі тэст, замежніку будзе дастаткова набраць 50% і больш правільных адказаў. А вось у самім Пакістане тым часам ужо публікуюць сотні вакансій аб працы ў Беларусі. Зваршчыкам, бетоншчыкам і тынкоўшчыкам абяцаюць зарплату ў 1800 рублёў. Нейкае прадпрыемства па перапрацоўцы рыбы шукае адразу 200 чалавек на заробак у $500. Яшчэ некалькі вакансій абяцаюць рабочым зарплату ў $600. Паказуха з удзелам Наталлі Пяткевіч і губернатара Крупко. 1 верасня ў Хойніках адкрылі басейн пры мясцовай гімназіі, і ўсё прайшло з традыцыйнай лукашэнкаўскай помпай. Сагнаныя дзеці і дарослыя, чырвона-зялёныя сцяжкі і пафасныя прамовы. Падзеі не прамінулі скарыстацца і ўлады. У Хойнікі прыехалі віцэ-прэм'ерка Наталля Пяткевіч і кіраўнік Гомельскай вобласці Іван Крупко. Аднак як толькі высокія госці з'ехалі, басейн адразу ж закрылі. Як піша выданне «Флагшток», аб'ект проста не дабудавалі. Па праектнай дакументацыі басейн коштам $5 мільёнаў павінен запрацаваць не раней за канец верасня. То бок усе выдатна ведалі, што будаўніцтва яшчэ не скончанае, але ўсё роўна завезлі мэблю і зладзілі паказуху. Мясцовыя жыхары не хаваюць сваёй абуранасці сітуацыі і адкрыта крытыкуюць улады за пацёмкінскі басейн. Калі яны змогуць нарэшце паплаваць, не ведаюць ні ў райвыканкаме, ні ў кіраўніцтве гімназіі. Крот-шахцёр, багамол-пераростак і крэйсер «Аўрора». Пад'ехала новая порцыя бязлітаснага саламянага мастацтва. Цяпер у Мінскай вобласці праводзяць конкурс саламяных скульптур і нават абяцаюць пераможцам неблагую грашовую прэмію ад 2 до 3 тысяч беларускіх рублёў. І вось што выставілі прэтэндэнты на перамогу. Трактар з незадаволеным буслом, саламяны лабірынт, кароўкі і згушчонка, а таксама даярка-монстар. Акрамя таго, можна сустрэць гіганцкага крата-шахцёра, саламяны крэйсер «Аўрора» і нават бітву насякомых мутантаў за нейкую піраміду. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.